Ці адбудзецца нарэшце даўно абяцанае скарачэнне чыноўніцтва і міліцыі? Хто рыхтуе дакументы на подпіс Лукашэнку, якія інакш як шкодніцкімі не назавеш? Ці сапраўды Александр Лукашенко сабраўся сыходзіць з прэзідэнцкай пасады? Усе гэтыя тэмы сёння абмяркоўвае Беларусь. А мы вырашылі пагаварыць на гэтыя тэмы з чалавекам дасведчаным. Я Святлана Калінкіна, а сёння госць размовы былы начальнік галоўнага дзяржаўна-прававога ўправлення адміністрацыі прэзідэнта Александр Пласкавіцкі. Вітаю вас. Вітаю вас. Александр Леонидович, недавно здарыўся такі кадравы казус. Быў у нас міністр сацыяльнай абароны, месяц не папрацаваў, стаў міністрам аховы здароўя. Пра што гэта сведчыць? Пра кадравы голад, пра нейкую сумбурнасць у кадравай палітыцы, пра што? Не знайшлі лепшага. У нас у Беларусі няма людзей, ці людзі не хочуць ісці? Людей, я лічу, хапае. Я сам ведаю некалькі, каго можна было прызначыць міністрам і туды, і туды. Але ж для гэтага трэба шукаць. А калі шукаць? Няма часу ў чалавека, які прызначае міністра ў нас. Вы маеце на ўвазе, што Александр Лукашенко пошукам кадраў не займаецца? Займаецца, але вельмі мала. У яго няма часу для гэтага. Ён займаецца сур'ёзна іншымі справамі. Калі б трэба было выбраць лепшага тэнісіста, біятланіста, хакеіста, тады б ён знайшоў ва ўсім свеце лепшага. Ну, магчыма, не лепшага, але гэта быў бы выдатны хакеіст, выдатны біятланіст. Таму што гэтаму ён прысвячае вельмі шмат гадзін свайго дня. А калі шукаць міністру, каго шукаць? Дзе шукаць, калі шукаць? Ці даручыць каму шукаць? А каму? Калі нікаму не верыцца наогул. Як тады растлумачыць вось гэтыя нарады, якія адбываюцца з такой ужо рэгулярнасцю пра аптымізацыю дзяржапарата, накруткі, што трэба, каб вочы былі іншыя ў дзяржаўных чыноўнікаў. І так знешне выглядае, што Лукашенко вельмі занепакоены сваім апаратам, хто будзе на гэтых месцах, хто будзе выконваць розную такую місію дзяржаўнага кіравання. Я лічу, што гэта канцэрты, вельмі папулярныя канцэрты, таму што гледачоў шмат, чытачоў шмат, але ж гэта канцэрты. І ён лічыць, што калі паказаць народу, што ён зацікаўлены ў тым, каб былі лепшыя чыноўнікі, народ паверыць гэтаму, і народ наогул верыў да таго часу, калі гэты народ добра гадавалі. А калі перасталі гадаваць, я думаю, магчыма, ўжо і не верыць. Але што рабіць, калі ты хочаш кіраваць, наглядаць за кожнай бульбай на гародзе, але ж у цябе няма часу, каб гэта рабіць. Што рабіць? Трэба набраць сабе памочнікаў шмат. Калі іх будзе многа, гэта будзе цэлы шэраг фільтраў, і можна думаць, што калі іх шмат, яны не прапусцяць, хтось з іх скажа, што гэта дрэннае адзін аднаго будуць кантраляваць. І таму да прэзідэнта, які падпісвае, не марнуючы часу на тое, каб прачытаць нават тое, што ён падпісаў. А яны прачытаюць, і калі там штосьці ёсць, нехта з іх скажа: не, Александр Григорьевич, гэта не трэба рабіць. Але што атрымліваецца? Калі фільтраў шмат, яны прапускаюць толькі ці кальку таго, што сказаў сам прэзідэнт, ці пустыя нейкія рашэнні, якія там палепшыць, паглыбіць, нешта яшчэ такое, якія нічога не даюць. Таму атрымліваецца так, калі ты нічога не хочаш рабіць, і думаеш, що за цябе зробіць нехта іншы, але баішся, каб ён чагосьці не зрабіў такога, што для табе будзе кепска, тады прызначаюцца людзі, якія такога не зробяць, а наогул нічога не зробяць. Менавіта з такога пункту гледжання вы, як я разумею, ацэньваеце апошнія кадравыя змены, прынамсі ў адміністрацыі прэзідэнта. Новая кіраўніца, былая майстар ЖЭСа, наколькі я разумею, вельмі такая імклівая кар'ера, віцэ-прэм'ер, зараз кіраўнік адміністрацыі.
Што за таленты такія сёння патрэбны чынавенству, каб рабіць такую кар'еру? Наогул тут такая думка ў мяне. Я штосьці чытаў пра тое, як усякія патрыархі цэрквы, калі яны былі маладыя, такія энергічныя, каля іх круціліся большай часткай таленавітыя хлапцы і таленавітыя дзяўчаты. А калі яны рабіліся старыя, ім ужо патрабавалась нейкая нянька. Таму наш прэзідэнт багата няняк набраў зараз сабе, каб яны з ім нянчыліся. І гэта адна з іх. І тое, што я казаў раней, таксама да яе адносіцца. Яна не зробіць нічога такога, ад чаго будзе кепска прэзідэнту. Наогул, чалавек, які, як сказалі яму дасведчаныя людзі, які плакаў, калі яго слухаў, такі чалавек будзе фанатычнай нянькай каля прэзідэнта. Але чакаць, што яна палепшыць працу адміністрацыі, нельга. Тое, што зрабілі са скарачэннем штату і з выданнем новых палажэнняў аб адміністрацыі, аб памочніках, аб прэс-сакратары, гэта тое ж самае, што было раней за выключэннем некалькіх незначных фрагментаў. Карацей, гэта так на публіку расказалі, што будуць вялікія скарачэнні. Ну, народ чакае таго, каб тая сітуацыя, якая склалася, у яго жыцці палепшылася. А тут яму кажуць, мы працуем, паляпшаем, прызначаем новых людзей, мяняем палажэнне, скарачаем гэтых бюракратаў, застануцца толькі не бюракраты. Але не ведаю, ці застануцца не бюракраты. Тут атрымліваецца так. Вялікіх чыноўнікаў прывучаюць да таго, хочаш больш атрымліваць грошай, з'еш малога чыноўніка, з'еш. І калі ты яго з'ясі, тая зарплата, што была ў яго, будзе ў цябе. Скарацілі на 30%. Далі вялікім чыноўнікам аж 41%. Так атрымліваецца. Калі 30 штату скараціць, атрымаецца, што 41% атрымаюць вялікія чыноўнікі. Але ж калі гэтых чыноўнікаў выпусцяць паляпшаць жыццё звычайных людзей, як яны будуць дзейнічаць? Хлеба ўсім не хапае. 30% насельніцтва скарачаем, і хай яно і само як хоча жыве. І наогул скарачаем толькі туніяцаў. Яны ўжо абрыдлі, не патрэбны яны нам больш. Не хапае зноў хлеба. Ну, найдзем з астатніх яшчэ туніяцаў нейкіх і іх скарацім. Гэта вельмі дрэнна. Калі чыноўнікі навучацца вось так падтрымліваць свой узровень жыцця, з'еўшы малых і тых, хто не можа ім адказаць на іх гэтыя скарачэнні, яны і з народам будуць так абыходзіцца. Ну, прынамсі, ўжо так і абыходзяцца. Многія менавіта вось так расцанілі гэты сумна вядомы дэкрэт пра туніяцтва і гэты падатак на людзей, якія і так ледзь-ледзь маюць на што ім жыць. Ці можа нешта адбыцца, каб гэты дэкрэт быў скасаваны? Як ён увогуле мог з'явіцца, як маглі не пралічыць наступствы прыняцця такой непапулярнай меры? Я думаю, наступствы пралічвалі, таму што калі впершыню прэзідэнт пачаў казаць, што трэба нешта рабіць з тым паўмільёнам людзей, якія не працуюць і невядома, чым яны наогул займаюцца. Трэба нешта рабіць. Яму спачатку адказвалі, ну нельга гэта рабіць, нельга. У нас не хопіць грошай, каб прымусіць іх. У нас не хопіць грошай, каб стварыць столькі рабочых месцаў, сколькі патрэбна, каб іх працаўладкаваць. Не зможам. Але прэзідэнт раз за разам чытаў гэты зборнік статыстычны, дзе раз за разам яму пісалася, што паўмільёна не ведаем, дзе працуюць. І прыйшло да таго, што ён стукнуў кулаком по столу і сказаў: «Все, зрабіць нешта. Налог якийсь, адміністрацыйны
арышт, штосьці рабіць трэба. Але ж думаю, што сітуацыя пагоршыцца ў бліжэйшыя часы. Таму што калі пачнуць вымагаць грошы з тых, хто не змог іх заплаціць, народ раз'юшыцца яшчэ больш, чым цяпер, калі толькі атрымалі гэтыя лісты шчасця. Як я разумею з вашых словаў, калі спецыялісты нешта даводзяць Лукашэнку, ён гэта можа прапусціць міма вушэй. А вось калі народ раз'юшыцца, то ён можа і адмяніць сваё рашэнне, так? Ну, калі прыслуга кажа пану, што не трэба нешта рабіць, а пан вельмі хоча зрабіць, ён зробіць. Але калі халопы пачынаюць лютаваць, а пан боязлівы, ён заўсёды адмяняе свае рашэнні. Так было, калі скакнулі у 94-м яшчэ годзе, скакнулі цэны на харчовыя прадукты, а ён вярнуўся. Ну і потым і кошты зноў вярнуліся. І такую самую сітуацыю мы маем... Паступова і разам з павышэннем зарплаты. Наогул, пачынаючы з 96-го года, сітуацыя палепшалася ў рэспубліцы, таму што ён знайшоў крыніцы, дзе можна ўзяць грошы і аддаць людзям, каб не адбіраць у сваіх людзей. І ўсё ж такі... Але не толькі гэта. Цяпер прызнакаў таго, што ўлада запалохана, вельмі шмат. І тое, што за студзень узялі плату за атапленне па снежню, і тое, што шмат каго з туніяцаў вызваляюць ад гэтай аплаты на нейкіх надуманых падставах, якія не заснаваны на тэксце трэцяга дэкрэта. Гэта сведчыць і тое, што яны паехалі па гарадам і вёскам. Усё гэта сведчыць, што яны вельмі запалоханы. А калі яны паспрабуюць адабраць грошы, у туніяцаў не адбереш, у яго няма. Гэта радня павінна будзе плаціць, і яна таксама раз'юшыцца. Александр Леонидович, і ўсё ж такі, вось вы кажаце, што ўжо зразумела, яны запалоханы. Александр Лукашенко заўсёды баяўся народа? Заўсёды. Гэта было і ў 95-м, і 96-м, Гэта было нават у 55-м. А чаму тады прымаліся непапулярныя рашэнні, якія, відавочна, не маглі б спадабацца людзям? Гэта была альбо памылка прэзідэнта. Ён лічыў, калі яму нешта не падабаецца, а ён дзіця народны народа. хлапец, просты мужик, так і ўсім не падабаецца. У большай частцы выпадкаў ён не памыляўся. Не памыляўся. Калі лупілі апазіцыю, ён ведаў, што гэта тыя, якія брэшуць на народ, народ іх не любіць, іх біць можна. Да яны самі больш на велікамучанікаў цягнуць і імкнуцца стаць мучанікамі, а не правадырамі. У большасці частцы выпадкаў ён меў рацыю. Але бывалі выпадкі, калі ён памыляўся. Гэта адзін з тых выпадкаў, калі ён сур'ёзна памыліўся. Звычайна людзі кажуць, што трэба прымусіць тых, хто не працуе, працаваць. Тых, хто стаіць каля лавак і п'е гарэлку, трэба прымусіць. Але калі людзі пабачылі, каго прымушваюць, не тых, хто нічога не робіць, ці тых, хто атрымлівае вялікія даходы, але не плаціць налогу, іх ні аднаго не паймалі і не паймаюць. А паймалі тых небарак, у якіх з-за сур'ёзных праблем не мае грошай, не мае працы і так далей. Таму, калі паспрабаваць у гэтых небарак і іх радні адабраць штосьці яшчэ, яны будуць бунтаваць. Гэта несумненна. Ваш прагноз, што можа быць адменены ўказ, калі вось гэты ціск, грамадскі ціск будзе працягвацца? Я мяркую так, што каб не тварам аб глебу, магчыма, ён будзе прыпынены, а адменены значна пазней. І фармуліроўка будзе такая. Я паслаў
людей, вялікіх чыноўнікаў, яны сустракаліся з людзьмі і пабачылі, што гэта анахранізм. Анахранізм. Дзесьці ён падхапіў гэта слово і цяпер будзе казаць, што анахранізм. У далейшым мы будзем з імі бароцца, мы і зараз будзем бароцца, лавіць тых, хто не плаціць налогі, лавіць тых, хто п'янствуе, і будзем сажаць іх ўсё роўна на 15 сутак за тое, што яны парушаюць грамадскі парадак. Яшчэ адзін важны блок, які таксама абмяркоўваецца, асабліва пасля апошняй гэтай вялікай размовы прэзідэнта з журналістамі, дзе Александр Лукашенко ўжо даваў нейкія знакі, што ён думае пра тое, як сыходзіць. Ну, прынамсі, ён казаў, што гэта вельмі важна, сыход першага прэзідэнта, гэта будзе гістарычны прэцэдэнт, каб гэта прайшло ўсё мірна, без Майдану. І мне асабіста, ну і некаторым, я ведаю, іншым журналістам, палітолагам падалося, што сапраўды такія думкі ўжо з'явіліся, што гэта не ранейшыя інтанацыі, калі ён казаў, народ захоча, я сыду, ну ясна, што ні пра што гэта не сведчыла, акрамя таго, што ён упэўнены, што народ яго хоча. А вось цяпер нейкія іншыя ноткі. Ці сапраўды вы ведаеце Лукашэнку, ці сапраўды ён задумваецца пра тое, як яму сыходзіць. Ці ён будзе трымацца за пасаду да апошняга, а далей ужо хоць потоп. Я згодзін з вами. Ён ніколі да таго, як быў прэзідэнтам, ні за адну пасаду не трымаўся, калі там станавілася вельмі горача. І тут трымацца не будзе. Той Лукашэнкі, якога я ведаў, як я думаў, уцёк бы яшчэ ў кастрычніку мінулага года. Гэты не уцёк. Магчыма, ён стаў не такі разумны, як быў раней, а магчыма, ён стаў больш смелы, чым раней, але не ўцёк. Я думаю, уцячэ. Гэта безумоўна. Толькі мне вельмі хочацца, каб ён уцёк, і вам вельмі хочацца, каб ён уцёк. Таму мы, магчыма, спяшаемся яшчэ. Ён уцячэ толькі тады, калі тут нельга будзе рабіць тое, што ён рабіў дагэтуль. Сабіраць усіх і крычаць на іх, траціць грошы на лядовыя будынкі, гуляць у хакей, купляць сабе электрамабілі і так далей, і так далей. Ось калі гэта ён больш не зможа рабіць, і калі ён пабачыць, што яму няма чым купляць сабе усенародную любоў, тады ён уцячэ абавязкова. А ці ёсць нехта ў атачэнні Лукашэнкі, з кім ён можа ўвогуле на гэтую тэму гаварыць, яе абмяркоўваць? Сур'ёзна? Не. Але закідваць вудачку так, як ён закінуў з журналістамі, магчыма, ён яе закідвае вельмі часта, кажа там, Вітя, можа мне сайсці? Не, бацька, не сыходь. Дима, можа мне ўжо пора? Не, бацька, не, ты што? Ну, я думаю, што так кажуць не толькі сыны, бо нават міністр. Міністры кажуць іначай. Я думаю, Мясніковіч кажа так. Яму у вочы. Александр Егорович, ні за што, ні за што. Як жа мы без вас? Мы без вас ніяк. Вы толькі ўратаванне нашай краіны. Вось так. І гэта агульная такая думка чынавенства? Гэта не думка, гэта тое, што адказваюць. А думка такая, не пайсці нам да Мясніковіча і не запрасіць яго узначаліць нейкі такі дзяржаўны савет, які будзе прымаць уладу, каб усё было мірна і спакойна. Ну што ж, дзякую за размову. Сапраўды ўжо цяжка не заўважаць, што больш за 20 гадоў Беларусь ішла шляхам, які казаўся памылковым. Вось толькі не факт, што ў нашай улады ўжо ёсць розум і палітычная воля, каб нарэшце гэта прызнаць і каб нарэшце выпраўляць памылкі. Я Святлана Калінкіна, госцем размовы быў Александр Пласкавіцкі. Да сустрэчы.